Даўно гэта было, і старыя людзі расказваюць тое, што ад бацькоў і дзядоў чулі. Палескімі лясамі прабіраўся ўвечары чорт у сваё балота. Быў ён хмурны. За цэлы дзень не зрабіў людзям ніякай шкоды. Раптам па дарозе імчыцца пан з Варшавы. Сядзіць напышліва, каталюш з пяром, вусы тырчком, як у жука караеда. Побач гайдукі скачуць. Раззлаваўся чорт, аж чырвоны стаў. Загарадзіў чорт дарогу, вылупіў вочы на пана, ні разу на Палессі такога пудзіла не бачыў. Wypierdalaj, psia krew! Hej, hajdukowie, dajcie mu 20 batów! Зашчоўкалі гайдукі пугамі і кінуліся да чорта. А той узяў ды і пераскочыў цераз іх, ухапіў пана за чуб і панёс яго над лесам. Ляціць чорт і б'е панам аб верхавіны дрэва. Дзе аб сасну стукнецца пан, там адразу вырастае пан Сасноўскі. Аб бярозу грымнецца, з'яўляецца пан Бжезінскі, а за Бжезінскім – Беразоўскі. Аб дуб пан стукнецца, з'яўляецца пан Дымбіць. Змарыўся чорт скакаць з паном. Абтрапаў яго так, што ў пекла няма чаго несці. Кінуў панскія лахманы ў балоты, і пайшлі ад іх расці паны дробныя. Так развяліся паны на Палессі. Сам чорт пасеяў іх на бяду людзям.